Ну... Ён дакладна мёртвы. Табе абавязкова было яго забіваць? Ну, я не збіраюся плаціць 2 сярэбраныя за яблык. Гэта проста грабеж. Тэхнічна, тое, што вы зараз зрабілі, быў грабеж. Вы гэта разумееце? Гэта ажыўлены раён. Вы чуеце, як іншы вандроўнік ідзе па дарозе да вас. Яго крокі становяцца ўсё бліжэй. Што збіраецеся рабіць? Я сцягну цела з дарогі, пакуль ён не пабачыў. Добра, паколькі ты спрабуеш зрабіць гэта вельмі хутка, таму зрабі праверку атлетыкі. Спяшайся. Ён хутка будзе тут. Я спрабую. Ён зачапіўся за нешта. Цягні мацней. Я цягну. Вітаначкі. Што вы робіце? О, не! Дапамажы нам! Гэты мужчына толькі што ўпаў. У яго сардэчны прыступ. Сардэчны прыступ, га? Тады чаму яго штаны спушчаныя? О, Ён перагрэўся. Мы спрабуем зрабіць так, каб яму было камфортна. Я не разумею. Ён памёр прямо перад вамі, і вы пачалі есці яго прадукты. Но ён-то не збідаецца іх есці. Добранька. Зрабіце праверку падману. З перашкодай. Забойства! Крадзеж! Некрафілія! І ўсё гэта на каралеўскай дарозе! Я мушу папярэдзіць варту! Варта! Варта! Для таго, як ён уцячэ, я атакую. Рабі кідок. Што ж, ён мёртвы. Пакуль ты збівала яго да смерці яго ж уласнымі кулакамі, ён крычаў ад моцнага болю, што прыцягнула ўвагу вандроўнікаў непадалёк. Вы чуеце, як яны ідуць па дарозе? Я спалю целы, ператвару іх у попел, а потым мы проста... І якое заклінанне ты выкарыстаеш для гэтага? Можа, не трэба было выкарыстоўваць усе свае слоты для смажання зефіру. Я была голодная. Спантаннае самоўзгаданне? Зрабі яшчэ адну праверку падману. З перашкодай. О, божа! Кароль мусіць асабіста пачуць пра гэта. Ваша высокасць! Ваша высокасць! Бяда здарылася на вашай дарозе. І так, вы забілі яшчэ аднаго нявіннага да смерці. Тыя целы, што вы не змаглі падпаліць раней, урэшце загарэліся, пасылаючы шлейф чорнага дыму ў неба. Вы ўчынілі пажар, які прывабіў больш людзей у вашу лакацыю. Вы чуеце, як да вас ідзе мноства падарожнікаў. Памятаеце тую вёску з гнолами? Памятаеце, што яны зрабілі з усімі? Яны ўсыновілі ўсіх дзяцей і падтрымалі іх лад жыцця? Яны ўсіх жорстка забілі. Што, калі паспрабуем зрабіць гэта падобным да нападу дзікай жывёлы? Гэта выдатная ідэя. Антрыус? Трэба іх адцягнуць. Што ж, я ведаю пару песень. Лэдзі, джентльмены, незнаёмцы і дваране. Збярыцеся ў круг і назад не глядзіце. Уважліва слухайце і памаўчыце. Ну жа. Праверка выступлення. І яна добрая? Насамрэч, яна настолькі добрая, што прыцягвае ў натоўп яшчэ больш людзей. Пачуйце мяне, маладыя вандроўнікі, глядзіце сюды. О, не-не, не туды. Паглядзіце на гэтыя раскошныя валасы. О, не, у яго сардэчны прыступ. Чаго? Трэба было зрабіць гэта з самага пачатку.
А потым я хапаю селяніна і збіваю яго да смерці яго ж нагой. І працягваю біць яго зноў і зноў, пакуль яго галава не ўзарвецца як кавун. Яго чэрап раздроблены, а ён мёртвы. Яны ўсе мёртвыя. Кідай. Не думаю, што бачу, як б'юць чалавека іншым чалавекам. Так, не думала, што змогу перасягнуць гэта. А потым з'явілася група тых сірот Табаксі. Я сапраўды перасягнула сябе. Нам трэба як-небудзь паўтарыць гэта. А мы длэнныя людзі. Дзякуй, што паглядзелі нашае відэа. Мяне б'юць уласнай ракой да смерці. О, гэта непрыемна. О, я бачу святло. Калі ласка, пастав лайк і падпішыся. І калі ласка, скажы маёй жонцы і дзіцяці, што мяне не будзе дома на абед. Будьце ласкавы далучыцца да нас на Патрэоне. Тады, магчыма, ім будзе чым паснедаць заўтра. Я шоў дадому маленькай размары. Ёй усяго 4. Яна хвора на артрыт і не можа есці самастойна. Усё, я скончыў. Ці можа хтосьці падаць мне руку?